Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Jeszcze inni mówili: czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem? I powstało w tłumie rozdwojenie z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie odważył się podnieść na niego rękę. Wrócili więc strażnicy do kapłanów i faryzeuszów i ci rzekli do nich: czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego, a tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go słucha i zbada, co czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj, zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się każdy do swojego domu. Oto słowo Pańskie. Присядьте на хвилинку, дорогі. Сьогодні, як і казав, поглядім і звернем увагу, знову ж так, по-житейську, на той сакрамент, до якого, знову ж кажу, призвичаїлися. Тут питання, можна сказати, таке криху подвойне, бо є люди, хто до сповіді приступає спокійно, не переживаючи, а є люди, які до сповіді йдуть у 20, 50, 150 раз і трасуться, як і у перший раз. І дивного нема нічого, бо сакрамент сповіді – це місце, у яким я становлюся перед Паном Богом у правді. Там уже нікого не падмашу. Пан Бог і так ведає, що я зробив, як поступив, що думав, що казав. І в цей момент у слых признаюся. Такі ось я. І може тому боїмся сакраменту сповіді, тому переживаємо сакрамент сповіді так глибоко, що просто цей момент наповнений правдою про нас з вами. Ми, як би це так дренно не гучало, але привикли себе робити більш привабними. Я праз хвилинку на прикладах буду показывать. Не думайте, что открою таямницу споведи, не маю такого права рассказать то, что чуў там у конфессионале, и назвать там, например, что ты мне рассказывал такі грех, а ты такі, такого не будет. Але вам постараюся показать, як выглядае наша споведь, калі на яе паўзірацца з боку Пана Бога. Бо, як і казаў, у сярэдзіне конфессионала, там, дзе сядзіць святар, куды мы свае грахі вызнаём, варта перш за ўсё бачыць не ксяндза, а жывога Хрыста, які цябе слухае. Да гэтага дойдзем па парадку, калі так разбіраць сакрамент споведзі, можаце сабе прыпамінаць сваю уласную споведь. Вялікая колькасць людзей цяпер перад святамі будзе спавядацца, хтосьці ўжо паспеў, хтосьці яшчэ будзе. І вось добра такі, скажам, недаўна перажыты гэты вопыт прааналізаваць. Прыходзячы да споведзі, кажам самыя такія ўжо прывычныя нам формулкі. Пахвалёны Езус Христос быў у споведзі тады і тады, пакуту выканаў, з таго моманту Пана Бога абразіў наступнымі грахамі. І пачынаем пералічваць. І з аднаго боку да гэтых фразаў адносімся так павярхоўна, груба кажучы, як паздаровацца. Але з іншага боку, у гэтых словах, фармуліроўках заключана інфармацыя пра мяне, ці я падрыхтаваўся да споведзі. Часта такое здараецца, што чалавек не рыхтуецца. Ведае, што трэба прыйсці да споведзі, бо час. Бо прайшоў месяц з астатняй споведзі, ці прайшоў год
з астатняй споведзі, альбо ўжо мама ці жонка запіліла, што ідзі, схадзі, ну іду. Ведаеце, гэта крыху памылкова. Мы прыступаем да найвялікшай таямніцы Божай любові, да Хрыста міласэрднага, прысутнага тут, і прыступаем часамі непадрыхтаваныя. Кажу ўсё гэта не для таго, каб, зноў жа падкрэсліваю, не для таго, каб пакрыўдзіць, але для таго, каб кожны за сабой заўважыў ці не заўважыў тое, што буду пералічваць. Гэтыя словы, якія часамі для мяне, то, напрыклад, было такім здзіўленнем і падказкай, у гэтай катедры вучыўся. Вучыўся спавядаць, я як ксёндз, вучыўся яшчэ як студэнт, і прыступаючы да споведзі, з таго боку, дзе чалавек становіцца, у мой час, цяпер то не ведаю, але ў мой час было прылеплены лісцік, дзе было напісана: «Пахвалёны Езус Христос, астатні раз быў у споведзі, тады і тады». І я да гэтага таксама адносіўся. Ну, класна, трэба прачытаць, будзе легчай. А насамрэч, гэтыя першыя словы кажуць аб тым, што я пачаў да споведзі рыхтавацца, і я прайшоў усе умовы добрай споведзі. Першая з якіх рахунак сумлення. Момант, калі прыпамінаю сваё жыццё ад моманту астатняй споведзі. Калі б яна не была. Ці месяц назад, ці тыдзень назад, ці 20 гадоў назад. Па-рознаму бывае. І ведаеце, мы, калі так рыхтуемся, найчасцей прыпамінаем сабе толькі тое, што дрэннае. Я вам скажу так, я колькі ўжо, як пан Бог дасць, як дажыву да восені, то будзе 8 гадоў, як я святар. За гэтыя 8 гадоў наслухаўся шмат споведзей. І найчасцей, скажу так, там няма нічога прыемнага. Прыходзіць чалавек і кажа пра рэчы, якімі не ганарыцца, у якіх адчувае сорам. А споведь, яна не палягае толькі на тым, што я такі дрэнны. Можа, варта было б у споведзі таксама пану Богу падзякаваць, бо на гэтым палягае рахунак сумлення. Калі пракручваю сваё жыццё ад моманту астатняй сапраўднай споведзі, то заўважаю і нешта добрае. Я не ўвесь час паддаваўся на спакусу. Былі моманты, калі змог стрымацца. Былі моманты, калі зрабіў што добрае. Былі моманты, калі на гэта не хапіла ў мяне ўвагі, ці сілы, ці жадання. І варта пра ўсё гэта перад споведдзю падумаць. І часта ў споведзі варта было б сказаць: «Пане Божа, я дзякую табе за тое, што ты дапамог мне перамагчы хоць адну маленькую спакусу». Споведь – гэта момант сустрэчы з жывым Богам. І яна не можа выглядаць толькі як пакаянне, што толькі дрэннае ў маім жыцці ёсць. Пане Божа, вось я такі дрэнны. З Божай дапамогай мы год за годам становімся лепшымі. Прыпомніце сабе, напрыклад, 10 гадоў таму назад, як вы жылі. І калі гэтыя 10 гадоў я працаваў над сваёй душой, я клапаціўся пра стан гэтай душы, я прымаў дапамогу ад Пана Бога, я аб гэтай дапамозе прасіў, змены будуць. Мы становімся лепшымі. І, можа, варта было б хіба не будзе это неправільна сказана, у самым такім інтымным месцы спаткання з Богам, калі сам на сам з Богам Пану Богу падзякаваць. Божа, дзякуй, што ты мне дапамагаеш. Другі момант, таксама это фармуліровачкі, якімі заканчваецца наша споведь. За грехи żałuje, poprawy obiecuje, więcej grzechów nie pamiętam. Proszę o naukę, pokutę i rozgrzeszenie. I czasami tak samo te formułировочки wylatają prosto jak zaвершenie, bo to potrzebne сказать. A u każdym słowie kryется одна z умоваў доброй споведи. Что я жалую за грехи, сапраўды жалую, я раскаиваюсь. И тут питание, ці яно такое. Ці те слова, які я вимовляю, ці яны мають під собою певний авторитет і підтверджаються станом моєї душі. Ці я шкадую за свої грехи. І ведаеце, знову ж, повторюся, я як ксьондз 8 гадоў, не в цілих 8 гадоў, сустракаўся з таким, що коли питаєшся у чоловіка, ці ти шкадуєш, ці жалуєш за грехи, були такі випадки, коли кажуть, ні. А чого тоді прийшов до сповіді? Ну, бо мама сказала. Ну, бо застала. Ну, бо Пасха треба раз на год.
А я не жалую, я жыў так, мне падабалася так грашыць. І я так паступаю. Тады это не споведь, это здзек над міласэрнасцю Пана Бога. Жаль за грахі узбуджаецца ў маім сэрцы, калі я іх прыпамінаю. Это, можна сказаць, натуральны працэс. Калі рыхтуюся да споведзі, прыпамінаю сабе тое, як я пражыў гэты час, но то ў момантах, калі быў недастойны называцца хрысціянінам, нараджаецца гэты жаль, што я не радуюся тым, што ў маім жыцці ёсць. Не ганаруся тым, што нарабіў. Жаль за грахі, зрэшты, бывае яшчэ, скажам, такіх двух відаў. Ёсць падзел. Ён, канешне, тэарэтычны, але ўвагу варта на яго звярнуць і, можа, заўважыце нават за сабою гэта. Жаль за грахі можа быць дасканалы і недасканалы. Дасканалы – гэта калі я жалую і перажываю таму, што я сваімі грахамі прычыніў крыўду Пану Богу. Я абразіў Бога, які мяне любіць, тым, што быў яму непаслухмяны. Недасканалы жаль за грахі – гэта калі я жалую, бо я перажываю, што траплю ў пекла, калі мне гэтыя грахі Пан Бог не даруе. З аднаго боку і той жаль, яны дастатковыя для сапраўднасці споведзі, а з іншага боку ёсць розніца. Адна частка гэта грахі, які я жалую таму, што Пана Бога пакрыўдзіў, бо маю да яго любоў, а другая частка, прабачце за такія словы, я за сваю шкуру перажываю, бо калі памру без споведзі, траплю да пекла, і гэтага не хачу. Абяцаю паправы. Трэцяя ўмова добрай споведзі, у якой таксама цікавыя штукі адбываюцца. Ведаеце, мы гэтыя словы кажам на працягу ўсяго свайго жыцця. У кожнай споведзі кажам: Божа, жадаю выправіцца. Божа, хачу стаць лепшым. І што пасля? Што пасля гэтых словаў у маім жыцці мяняецца? Бо калі мы палістаем катэхізіс, калі адкрыем рахункі, умовы добрай споведзі, то бачым перад сабою цвёрдае намер выправіцца. Это трэцяя умова. Цвёрды намер. Што это значыць? Што я вырашаю, што я з гэтага моманту не жадаю паўтарыць грахоў. Атрымаецца ці не, это іншае пытанне, бо тут мы падыходзім да пэўнай крайнасці. Я, як ксёндз, часта чую такія словы: навошта ісці спавядацца? Зноў паўтару тое самае. Зноў учыню той самы грэх, і тады атрымліваецца, што споведь не сапраўдная. Навошта мне да споведзі ісці? Вось потым, у старасці, калі перастану грашыць, от тады пайду ўжо. І ведаеце, на гэты момант у мяне ёсць два такіх, скажам, прыклады, якія добра характарызуюць такую паставу чалавека. Першае, не ўсе да старасці дажывуць. На жаль, але такая праўда. Мы можам планаваць, можам думаць, што потым, калі-небудзь, я знайду час, урэшце рэшт, для шчырай споведзі, для перамены жыцця. А, як паказвае час, не ўсе да пенсіі дажываюць. І тым больш цяпер жывем у такі час, калі і хваробы розныя, і розныя канфлікты у жыцці і грамадскім, і паміж сабою. І часамі такое здараецца, што чалавек планаваў, думаў пра будучыню, а прыходзіць час і памірае. А другі момант, ведаеце, я заўсёды так, это больш з жаночага пункту гледжання, так падобна. Кухня наша. Кожны дома мае кухню. Эта кухня хіба самае бруднае месца, якое ў свеце есть толькі. Толькі ўсё памыў, толькі ўсё прыгожа, паставіў каструлю і заляпалася зноў. Толькі ўсё падцёр, толькі ўсё там прыбраў, хтосьці дастаў, пачынае наліваць гарбату цікавую, ўсё заляпаў і зноў. І кухня, груба кажучы, так пераносячы наш сэнс духовны, нашая душа. Кухня, мы ўпэўнены, што заўтра заляпаецца, а яе мыем кожны дзень, ведаючы, што заўтра будзе зноў гразнай. Так і з душой нашай. Ніхто не дасць 100% гарантіі, што я заўтра перастану грашыць, а яшчэ ніхто не дасць 100% гарантіі, што заўтра пачнуся. Заўтра можа наступіць момант, калі мяне не стане. І калі гэты момант прыйдзе заўтра, ці буду я гатовы да сустрэчы з Панам Богом? І таму споведь маем у такім лёгкім доступе. Быў перыяд у гісторыі касцёла, калі дазволена было спавядацца адзін раз на жыццё.
І людзі ад гэтага адышлі, зразумеўшы, што это неправільна. Мы можам не захаваць магчымасці паспавядацца і не паспець проста. Людзі адкладвалі магчымасць споведзі аж да смерці, і вялікая частка гэтых людзей не паспявала. І таму людзі дайшлі да таго, што трэба карыстацца з гэтага дару любові, дару міласэрнасці як мага часцей. Таму мы маем, можна нават так сказаць, наказ такі, што хаця б раз на год, прынаймней раз на год паспавядацца, а калі ўжо больш-менш пра душу сваю клапачуся, то чуем з навукі касцёла, што добра было б раз на месяц прыступіць да споведзі. Чацвёрты, хіба самы цяжкі момант, які ў споведзі ёсць, назваць свае грахі, шчыра паспавядацца. І вось тут пачынаюцца цікавыя рэчы, бо паўтаруся з таго, што пачынаў. Мы сябе жадаем прыўкрасіць, мы жадаем паказацца перад Панам Богам лепшымі. Можаце сказаць, што ксёндз пераўвялічвае, і няма такога. Мы прыходзім жа шчыра спавядаемся. Я вам скажу, што ёсць. Прывяду прыклады, якія чуў у споведзі, і за сабой заўважыце ці не заўважыце. Я, наверное, осудил. Я, может быть, кого-то обидел. Здавалася б, што это дробязі, на якія мы не звяртаем увагі, а сэнс гэтых словаў якія. Я не ўпэўнены, што я гэты грэх учыніў, і таму, можа быць, такое было, можа не было, але я добры. Пане Божа, прымі мяне такога добрага. А мы не добрыя. Прабачце за такія словы, але мы, людзі, маем за сабою велізарны багаж зла, якое ўчынілі. І варта было б да гэтага прызнацца ў споведзі, бо мяне не чакае пакаранне, а мяне чакае міласэрнасць. Мы прызнаёмся, бо жадаем ад гэтага пазбавіцца. І варта было б называць грахі па імені. Была смеласць зграшыць, павінна быць смеласць і прызнацца да гэтага. Паглядзіце на адзін і той самы грэх, які можна па-рознаму назваць. Зараз прывяду прыклад. Я немножко был неверен своей жене, и я уже полгода сплю со своей секретаршей. А грэх той самы. Толькі ўсё залежыць ад таго, як я называю тое, што хачу перад Панам Богам вызнаць. Перад Панам Богам, не перад ксяндзом. Ведаеце, мы часта так сумняваемся і перажываем, а што ж ксёндз пра мяне падумае? А як ён будзе потым на мяне глядзець? Тут, ведаеце, так, у праўдзе кажучы, не такая вялікая колькасць парафіянаў. Ксёндз пры жаданні за год ці за два усіх па памяці можа ведаць і па імені можа ведаць. Я з такім сустрэўся ў сваім жыцці адзін раз, калі яшчэ тут быў у семінарыі. І у нас была такая практыка, што мы маглі спавядацца, так было прынята, што да споведзі прыступаем да аднаго святара, да айца духоўнага. Айцец Аркадій такі быў. Не можна было ісці да споведзі да рэктара, ці да віцэ-рэктара, ці да пракуратара. Можна было шукаць спаведніка, які прыязджаў, альбо прыхадзіць да ксяндза, які тут у касцёле служыў, але так, звычайна, у семінарыі то прыступалі да споведзі толькі да аднаго чалавека. І ў нас так выглядала, што раніцай прачынаемся, раніцай малітвы, перад святой імшой споведь, калі патрэбна, потым святая імша і ўжо потым сняданне, заняткі і ўсё астатняе там. І я заўсёды думаў, як гэты ксёндз, отец Аркадій, як ён з намі потым размаўляе. Нас там пры маіх часах было каля 35-38 чалавек. Маленькая колькасць людзей, якіх ты запомніш за месяц. І ты з гэтым чалавекам, ось я, напрыклад, я раніцай яму расказаў тое, што нарабіў, а потым я цэлы дзень з ім бачуся. На сняданні мы з ім можам сядзець за адным сталом. Ён вядзе ў мяне лекцыі, пасля абеда сустракаемся, можам на прагулцы ці там на шпацыры з ім бачыцца. І як ён са мной потым размаўляе. І на курсе 4-5 мы ў яго запыталіся, якраз у нас быў прадмет спавядніцтва, і мы яго пытаемся, отец Аркадій, як вы размаўляеце з намі потым? Як ці мяняецца адносіны чалавека пасля таго, як я вам расказаў свае грахі? І ён кажа, я не памятаю, што ты мне расказваў. Я думаю, як не памятаю? Я на зразумелай мове сказаў, нас не так шмат, там не было 500 чалавек. І ён кажа, это Божая ласка такая.
Так Бог дзейнічае, што ты, як святар, не памятаеш, хто і што табе кажа. І гэта не ад таго, што ксёндз не слухае, а ад таго, што ты свае грахі вызнаеш Пану Богу. А ксёндз – гэта толькі прадмет, толькі інструмент, якім Бог карыстаецца. Калісьці ксёндз біскуп Антоній сказаў такую цікавую думку. Казалі пра споведь, і адной з канферэнцый ці ў адным з казанняў ён сказаў так: трэба наадварот радавацца, што ў канфесіянале сядзіць ксёндз, такі самы чалавек, як і ты, хто прыходзіш да споведзі. Бо калі б там сядзеў анёл Божы у канфесіянале, анёл, які сузірае Божае аблічча, у якім няма граху, няма ні адной заганы, ці змог бы ты перад ім свае грахі вызнаць? Пан Бог у сваёй мудрасці дае нам пасрэдніка такога, як і ты сам, каб табе не было так страшна. І я вам скажу, што такая праўда, што святары не памятаюць грахоў. Калі б усё памяталі, прабачце за такія словы, но хутчэй за ўсё ўжо паехала бы ў іх крыша. У споведзі няма занадта прыемнага нічога. А калі яшчэ прыпамінае сабе уся парафія перад святам Пасхі, што трэба было б паспавядацца ў адзін дзень. Усе 300 чалавек. І ксёндз сядзіць цэлы дзень у канфесіянале, ўсё это слухае, і калі б ён памятаў, то выйшаўшы з канфесіянала, можна было б сразу ўжо вызываць машыну, і яна б яго павязла туды, куды трэба. Не памятае ксёндз, бо Пан Бог праз ксяндза это ўсё прымае, а ў ксяндза не застаецца. І вам сваё асабістае сведчанне скажу. Стаў святаром, і першая пілігрымка пасля рукапалажэння. Іду, думаю, цяпер ужо будзем спавядацца. І да мяне да споведзі ідуць мае сябры, якіх я ведаю па 10, па 15, па 20 гадоў. Я думаю, як яны, што я ім скажу, па-першае, а потым як я на іх буду глядзець. Пасля таго, як даведаюся, што яны там нарабілі. І ведаеце, што скажу? Не памянялася маё стаўленне да гэтых людзей. Ёсць грэх чалавека, а ёсць чалавек. І Пан Бог так дзейнічае ўва мне, што я не гляджу на гэтага чалавека ў светле яго грахоў. Так Пан Бог на нас глядзіць. Ён у нас бачыць дзіцё, якое, нашкодзіла. Прыпомніце сабе адносіны з маленькімі дзецьмі сваімі. Я па сваім прыкладзе ведаю. Я маме абяцаў 500 мільёнаў разоў. Мама, я заўтра прыйду ў 10 часоў вечара. Всё, не пазней. Мама кажа, добра, прабачаю цябе за тое, што ты там гэтыя разы не прыходзіў. Што я рабіў на заўтра? Ходзіў у 11. І мама не біла, не ругала, бо мама. Так мы выглядаем у вачах Божых. Нам усё Пан Бог праз святое пісанне, праз навуку касцёла, праз канферэнцыі усё разжоўвае, растлумачвае, паказвае, як правільна. А мы зноў прыходзім і кажам, папа, прабач, зноў накасячыў. І Пан Бог не узіраецца на нас, як на злачынцаў ці прыступнікаў, якія там нешта нарабілі. Мы сябе так адчуваем. Часамі мы сабе не можам прабачыць нешта, што зрабілі. І гэта не азначае, што Пан Бог нам не прабачыў. Бо мы не зразумеем да канца, як гэта Пан Бог так нас прымае ў чарговы раз. Ведаеце, я так з гадамі скланяюся да таго, што споведь, яна больш нам патрэбна, чым Пану Богу. Пан Бог і так ведае, я яшчэ не прыйшоў да канфесіянала, а Пан Бог і так ведае, што я зрабіў, што сказаў, што падумаў і што меў на сэрцы. А вось мне, калі кленчу перад святаром і Пану Богу у вушы, груба кажучы, вызнаю услых свае грахі, это мне патрэбна, бо это чарговы раз, калі перамагаю сваю пыху. Калі услых сам сабе кажу, вось тут і тут я яшчэ слабенькі. Тут і тут я зноў не змог вытрываць у той пастанове, якую меў. І значыцца, што яшчэ ёсць над чым працаваць. Дарагія, пра споведь можна шмат чаго казаць, але варта памятаць, што гэта момант найбольшай, праяўленнем найбольшай Божай усемагутнасці. Бог усемагутны можа не таму, што стварыў гэты свет, не таму, што ім кіруе, а таму, што раз за разам прабачае.
У гэтым таямніца яго любові, у гэтым таямніца яго стаўлення да нас з вами. Пятае, астатняе слова, астатнія тыя формуліровачкі, якія мы вымаўляем пасля споведзі, я гатовы выканаць пакуту. У ранейшых рэдакцыях катэхізіса была яшчэ прапісана направа учыненай крыўды. Это значыць, што я іду да споведзі ўжо пасля таго, як выправіў тое, што нарабіў. Значыць, што ў Пана Бога прашу прабачэння пасля таго, як прымірыўся, напрыклад, з жонкаю, што з ёю пасварыўся. Калі я вярнуў тое, што ўкраў, калі адрамантаваў тое, што зламаў. І толькі тады прыступаю да споведзі. Ведаеце, цікавы момант, бо мы часта інтэрпрэтуем пакуту, якую назначае ксёндз, як наказанне за грахі, кара. І згадзіцеся, што так сабе ўзаемасувязь, там, не ведаю, не ведаю, якіх страшных грахоў можна напрыдумваць. Там, не быў у споведзі 20 гадоў, за гэтыя 20 гадоў учыніў усё, што можна толькі было, а ксёндз скажа, памаліся 1 дзесятак ружанца і будзе табе прабачана. Ну і згадзіцеся, што за ўсе гэтыя грахі дзесятак ружанца, так сабе пакаранне. Чаму? Бо это не пакаранне. Пакута – это не кара за грах. Пакута – это, грубо кажучы, выраз маёй падзякі за тое, што Пан дараваў мне, а не наказанне. Наказанне, хіба, это наступствы грахоў нашых. Это результаты маіх выбараў і результаты таго, што ў жыцці ўчыніў я. Ведаеце, ёсць такі прыклад, які я сам асабіста праверыў і на сваёй маме, і на сваёй бабулі, святой памяці ўжо. Падыміце рукі, калі ласка, хто тыя, каму што-небудзь баліць. Ці рукі, ці ногі, ці спіна, ці сэрца. Нікаму нічога не баліць. Я не буду падымаць, бо я малады, мне нічога не баліць. І я асабіста чуў ад маіх блізкіх жанчын, мама, бабуля, чаму Пан Бог мяне карае? Чаму мне не дасць здароўя? Чым я правініўся, што вось Пан Бог мяне пакараў? А это не Божая кара. Это наступствы таго, што я рабіў. Бабуля моя святой памяці прыпамінае, што у сваю маладосць яна дажыла до 90 з хвосцікам. У сваю маладосць яна босай хадзіла па полі. Яна на каленях на сырой зямлі стаяла. Яна па 2 вядры ў руках цягала. Яна некалькі дзесяткаў гадоў папрацавала на ферме. І тое, што баляць рукі і ногі, это не Божая кара, это наступствы таго, што чыніла. І так у жыцці нашым так паўтараецца. Калі грашу, то потым гатовы прыняць тое, што гэты грэх вклікае ў жыцці. Калі казаў неправду 10 гадоў падрад, то трэба быць гатовым, што штосьці можа мне вярнуцца. І это зноў жа не Божая кара. Пан Бог дараваў грэх і прымае мяне чыстым, абмытым з любога бруду граху. І ведаеце, так завяршаючы, можна шмат яшчэ разважаць пра тое, якая павінна была быць споведзь, як да яе добра падрыхтавацца. Усё гэта мы чулі 150 разоў ужо. Бо пытанне, што я раблю для таго, каб гэтая споведзь была сапраўды карыснай? Што я канкрэтна учыніў у сваім жыцці, каб Пану Богу адудзячыць за гэты дар прабачэння? Ведаеце, вас магу запрасіць толькі да аднаго такога моманту. Магу даць вам заданне. Адно дамашняе, маленькае. Для таго, каб паглядзець на карыснасць маёй споведзі, на ўвогуле стан маёй душы. Бо раз рэкалекцыі перажываем, то это час, калі узіраемся ў маю душу. Якая яна? Дам вам такое заданне. Адкажыце самі сабе на пытанне. Не буду заўтра вас пытацца, не буду прасіць падымаць рукі. Самі сабе адкажыце на пытанне. Калі заўтра я не прачнуся, калі заўтра настане момант маёй смерці, прыме мяне Пан Бог да свайго валадарства ці не? Дастойны я стаць перад ім у праўдзе і атрымаць узнагароду ці недастойны? Это пытанне, калі, паклаўшы руку на сэрца, праўдзіва адказваем, яно выклікае альбо толькі 2 рашэнні. Альбо так, я гатовы, я сёння быў у споведзі, я прыняў святую камунію, я выракся ўсіх грахоў, і я з вялікай радасцю чакаю сустрэчы з Панам Богам, то трэба радавацца.
калі не, калі адказваю, што хіба пан Бог не прыме мяне, но это не повод опусціць рукі, а это повод, зрэшты, узяцца за сябе. Заўтра, у астатні трэці дзень рэкалекцый нашых, будзем разважаць над вялікай таямніцай. Я з вами падзялюся, мне можна, я як ксёндз-рэкалекцыяніст маю такое права, раскажу вам таямніцу, як перастаць грашыць. Даведаўся гэта і з вами хачу заўтра падзяліцца, заўтра прыходзьце. Што трэба будзе зрабіць, каб грахі нашы не паўтараліся? Заўтра гэтую таямніцу вам адкрыю і маю надзею, што будзе з гэтага карысць. Амен. Пан Бог не